Ці ведаеце вы, што аб'ядноўвае вялікага князя літоўскага Вітаўта і маскоўскага цара Івана Грознага? Ну, той, што жахлівы. Ну, рамкі ў іхных партрэтах. Я не пра рамкі, я пра тое, што па жыцці іх аб'ядноўвала. Ну, ваявалі, напэўна. І хто перамог? Ну, Вітаўт, напэўна, ён жа за нашых. Не, яны жылі з розніцай у 150 год. Звязвала іх іншае. Іван Грозны быў праўнукам князя Вітаўта. Да ну, брэсаш. Наш Вітаўт і гэты Іван. Ну вось такі нечаканы факт з гісторыі. Памятаеце, можа, у адной з папярэдніх перадач мы распавядалі пра Соф'ю Гальшанскую, якая з'ехала ў Польшчу і стала заснавальніцай роду Ягелонаў. Дык вось, была іншая Соф'я ў нашай гісторыі, дачка Вітаўта, якую бацька адправіў у Масковію, і якая па сутнасці стала захавальніцай дынастыі ўжо маскоўскіх князёў. Ох, нешта я не ўпэўнены, што хачу чуць гэтую гісторыю. А давядзецца. З гэтай гісторыяй мы наўрад ці зможам зрабіць нейкую цікавую выснову, але ведаць яе дакладна трэба. Сафія нарадзілася дзесьці ў 1370-х гадах у сям'і Вітаўта, тады яшчэ маладога княжыча і сына князя Альгерда, смаленскай княжыны Ганны. У 1377 годзе памёр аўтарытэтны магутны Альгерд. Што адбываецца? Нічога не зразумела. Я згубіўся. Коцікі, вы тут яшчэ? Што ты тут за Вікіпедыю развёў? Адныя імёны нейкія, ці што гэта? Патлумач яшчэ раз. Не зразумелі. Окей, давайте яшчэ раз. Паглядзіце. Тады ў вялікім княстве літоўскім княжыў вялікі князь Альгерд. У яго быў брат Кейстут, яшчэ адзін вельмі паважаны рыцар, і гісторыкі лічаць, што яны па сутнасці княжылі разам. У Альгерда быў сын Ягайла, якога Альгерд выбраў наступным вялікім князем літоўскім, а ў Кейстута быў сын Вітаўт, пра якога мы сёння і будзем вельмі шмат гаварыць. Дык вось, калі Альгерд памёр, змаганне пачалося паміж Кейстутам і Ягайлам. На жаль, у 1382 годзе Кейстут гэтае змаганне прайграў і быў задушаны ў лёхах крэўскага замка слугамі Ягайлы. У жывых застаўся толькі Вітаўт. Напэўна, менавіта адтуль у Сафіі, галоўнай гераіні нашай сённяшняй перадачы, і паўсталі самыя страшныя ўспаміны з дзяцінства. Ну, зусім непрыемныя. У суседняй вязніцы з Кейстутам сядзеў ягоны сын Вітаўт, і малая Сафія разам з маці хадзіла да яго на спатканне, дазвалялі. Разумеючы, што ў любую ноч яе бацьку могуць задушыць так жа, як задушылі яе дзеда. Такое сабе задавальненне. Але Вітаўт змог збегчы з падзямелля. Это асобная цікавая гісторыя, якую мы аднойчы распавядзем. І апынуўся з сям'ёй у Прусіі. Ён пасяліўся ў Мальбарку ў гасцях у магістра тэўтонскага ордэна. Пачалася грамадзянская вайна паміж двумя стрыечнымі братамі ў вялікім княстве літоўскім. Але у 1384 годзе Ягайлу раптам спатрэбілася хутка спыніць гэта крывавае супрацьстаянне. І ён прапанаваў Вітаўту вярнуцца назад на радзіму, паабяцаўшы яму за гэта горад Луцк з усёй Валынню. Вітаўт пагадзіўся. Ён сабраў сваю дружыну, падступна спаліў некалькі крыжацкіх замкаў і з сям'ёй збег у Луцк. Вось такое падарожжа атрымліваецца ў маленькай дзяўчынкі Сафіі. З Крэва ў Мальбарк, з Мальбарка ў Луцк. І ўсюды ў гасцях, і па шчырасці ўсюды крыху ў закладніках. Дзяцінства, якое нікому не пажадаеш. Лічыцца, што менавіта ў Луцку Соф'я пазнаёмілася з маладым маскоўскім княжычам Васілём. Чакай, а якім ветрам там яго прыдзьмула? Дзе Луцк, а дзе Масква? Можа, ён на лыжах ездзіў катацца праз Луцк у Трускавец? Не, там свая пакручастая гісторыя. Васіль быў сынам Дмітрыя Данскога, маскоўскага князя. У 1382 годзе залатаардынскі хан Тахтамыш захапіў Маскву. Як смачненька гучыць. Што табе смачненька гучыць? Тахтамыш. Ням-ням-ням. А божачкі, каты! Я вам пра хана магутнага расказу, які Маскву спаліў, а вам мышы ў галаве. Слухайце уважліва. Дык вось, Тахтамыш забраў малога Васіля ў закладнікі, каб ягоны бацька Дмітрый не выкінуў нейкай чарговай глупасці кшталту Кулікоўскай бітвы.
Але 14гадовы княжыч змог збегчы з Арды і праз Малдавію патрапіў у ВКЛ, у Луцк. Убачыўшы маладога Васіля, Вітаўт адразу прыдумаў хітры план. Ягонае становішча ў Луцку было вельмі хісткім і моцна залежала ад пазіцыі Ягайлы. Таму ён прапанаваў Васілю узяць у жонкі ягоную дачку Соф'ю, каб такім чынам парадніцца з досыць моцным на той момант ужо маскоўскім княствам і такім чынам умацаваць свае пазіцыі. Ну, Васіль, куды яму было дзецца, пагадзіўся і пасля гэтага паехаў на радзіму ў Масковію. Як толькі Ягайла даведаўся пра будучы шлюб, ён прыйшоў у шаленства. Адпраўлены ў Кракаў пасол Вітаўта быў проста закатаваны да смерці. Вітаўт зразумеў, што ён можа быць наступным і скончыць як бацька з вяроўкай на шыі. Таму сабраў сям'ю і збег зноўку да крыжакоў. Нічога не зразумела. Спачатку папаліў ім замкі, а пазней да іх жа і вярнуўся? Ну так, збегчы да тых, каму ты зусім нядаўна здрадзіў, мог, напэўна, толькі Вітаўт. Як у яго гэта атрымалася і чаго каштавала, это асобная гісторыя. Але ён гэта зрабіў і зноўку пасяліўся ў Мальбарку. Еўропа ўжо тады была такой талерантнай? Не, талерантнасці там было не шмат. Вітаўт дорага заплаціў за гэтае рашэнне, і аднойчы мы таксама пра гэта распавядзем. Менавіта ў Мальбарку ў 1390 годзе Соф'ю знайшлі сваты Васіля. Ну, а дакладней на той момант ужо маскоўскага князя Васіля I. Чамусьці новаму маскоўскаму гаспадару важна было парадніцца з літоўскім князем, які на той момант, шчыра кажучы, меў за душой толькі абавязкі перад крыжакамі і больш нічога. Ну, можа, Васілю сапраўды спадабалася тая Соф'я, а можа быць, ён прадбачыў бліскучую будучыню Вітаўта. Дык ты это, расскажи, красивая она хоть? Ох, кровь с молоком, сгущенным. Да ты это, фотку покажи. Фотографии не имеется, есть только портрет бисерный. О, можешь посмотреть. О, лепота. А это в купальнике есть? Что? Еще тебе в шубе песцовой может ее показать. Праз Гданьск, Рыгу, Пскоў і Новгарад дабіралася Соф'я да Масквы, дзе ў канцы 1391 года нарэшце пабралася шлюбам з Васілём. Дарэчы, у гэтай цяжкай дарозе яе суправаджаў Іван Гальшанскі, дзядуля гераіні іншай нашай перадачы, Соф'і Гальшанскай. Паглядзіце абавязкова гэты выпуск, ён важны. У Маскве Сафія змяніла веру і выйшла замуж за Васіля I. У яе пачаўся перыяд адноснага сямейнага шчасця. Ну, у манархаў сямейнае шчасце заўсёды адноснае. Васіль больш-менш упэўнена трымаў уладу, а Соф'я нараджала яму аднаго дзіцёнка за другім. Агулам за 35 год яна нарадзіла яму 8 дзяцей. Не можаш якасцю? Дык бяры колькасцю атрымліваецца. Фу, коцікі, што вы кажаце такое? На самой справе, па тых часах нараджэнне вялікай колькасці дзяцей было умовай выжывання. І, дарэчы, у сямейнай пары нашай герою так і атрымалася. Да дарослага ўзросту дажыў толькі адзін хлопчык, Васіль. Хапала, канешне, і праблем. За спінай у Соф'і пры двары шапталіся, што яна літвінка і таму дзейнічае на карысць свайго бацькі Вітаўта. Перыядычна у Маскве ўспыхвалі міжусобныя войны, ну, куды без іх. А ў 1395 годзе да межаў Масковіі падышоў магутны і грозны Тамерлан, але чамусьці развернуўся і пайшоў назад на радзіму. Ну, карацей, усякае бывала, але агулам для таго перыяда гэты час княжання Васіля быў дастаткова спакойным. Дарэчы, упэўненасць і спакой кіравання Васіля I звязаныя шмат у чым з актыўнай падтрымкай ягонага цесця. У 1391 годзе Вітаўт нарэшце стаў вялікім князем літоўскім. І якім князем? Вітаўт паступова дарос да аднаго з самых магутных гаспадароў Еўропы, які ахінуў сваім уплывам усе навакольныя землі, у тым ліку і паўночна-ўсходнія. Гэта і была адной з прычын, чаму ніхто не рашаўся чапаць ягонага зяця. І гэта моцна спрыяла Васілю. Алло, Кейстутович? Ой, извините, не узнал сразу по голосу. Как вы там? Как погода в Троках? Хорошо? Ага. Да говорю. Понимаете, тут дела такие, что дядько мой Юрий, Звенигородский фамилия его, так он выпендривается, выкаблучивается, покою не дает мне. Говорит, что я не дорос до трона.
Ну, не единый раз, нет, конечно, не дорос. Вот, что мне делать? Как поступить в этой ситуации? Больше не будет? Ох, спасибо вам большое. Я пришлю вам меду. А вы приезжайте ко мне, грушек поедим. Налижемся. О, весело будет. Все, спасибо вам большое, пока. Але ўсё аднойчы скончваецца. У 1425 годзе памірае Васіль I, і Сафія становіцца рэгеншай пры малалетнім князі Васілі II. А ў 1430 памірае і сам вялікі князь літоўскі Вітаўт. І Сафія раптам аказваецца зусім адна. Ні мужа, ні бацькі. І вось тут пачынаюцца прыгоды, якіх і ворагу не пажадаеш. Як толькі ўлада Сафіі аслабла, сваю прэтэнзію на трон у Маскве абвяшчае брат памёршага Васіля I, зіміградскі князь Юрый. Спачатку Юрый паспрабаваў атрымаць уладу легальна. Ён адправіўся ў Залатую Арду, каб пераканаць хана даць ярлык на княжанне яму і забраць у Васіля. Чаго даць? Ярлык? Гэта як на вопратцы? Не. Вялікія тэрыторыі Русі тады знаходзіліся пад уладай Залатой Арды, дзяржавы такой. І менавіта хан Арды рашаў, які з рускіх князёў атрымае права ад яго імя княжыць на Русі. Гэта і называлася даць ярлык. От нешта я пагляджу, у нас шмат ханаў развялося. Якіх ханаў? Ну, у інтэрнэце. Кожны другі ярлыкі навешвае. Не, гэта іншае, это не ханы, это хамы. І вось у гэтай складанай сітуацыі праявіла сваю сілу характара Соф'я Вітаўтаўна. Яна смагла зрабіць так, што хан Залатой Арды перасварыўся са сваімі сваякамі, якія былі падкуплены Юрыем, і хан прыняў рашэнне пакінуць ярлык у Васіля. Зразумеўшы, што легальна здабіць уладу не атрымаецца, Юрый сабраў свае войскі і з сынамі пайшоў ваяваць супраць Васіля. Але маскоўскі князь разбіў дзядзьку, паланіў ягонага сына, таксама Васіля, і загадаў асляпіць яго на адно вока. Пасля гэтага хлопца пачалі называць Васіль Касы. Жах! Ну іх метады. І што, нічога яму за гэта не было? Ён ж князь, што яму за гэта будзе? Ну, карма часам даганяе ў самых нечаканых сітуацыях. Паслухайце далей. Па выніку гэтых закалотаў улада засталася ў руках Васіля II і ягонай маці. У 1440-х гадах у княстве усталяваўся мір і спакой. Але ненадоўга. Бо ўжо ў 1445 годзе на Маскву раптам напалі казанскія татары. Васіль з войскам адправіўся насустрач ворагу. Пад Суздалю маскоўскае войска было разбітае, а самого Васіля пасеклі шаблямі і забралі ў палон. І тут на сцэну зноўку выйшла Соф'я Вітаўтаўна. Яна дамаглася таго, каб масквічы скінуліся на неверагодна вялікі выкуп каля 25 000 рублёў, шалёная лічба, і, заплаціўшы яго, вярнула сына. Для масквічоў это было няпроста, аддаваць свае грошы ніхто не хацеў. Па выніку Васіль II вярнуўся, а вось рэпутацыя яго не. Вялізны пабор, а таксама вяртанне князя Лузера спарадзілі ў Маскве смуту, чым адразу ж скарысталіся ворагі. У лютым 1446 года Дмітрый Шамяка, гэта сын Юрыя і брат Васіля Касога, напаў на Маскву і захапіў маскоўскага князя Васіля II. У помсту за асляпленне брата Шамяка загадаў таксама асляпіць самога Васіля II. Таму гарачым волавам выпалілі вочы, прычым абодва вокі. Пасля гэтага ў гісторыю Васіль увайшоў як маскоўскі князь Васіль Цёмны. Цёмны, як увесь гэты рускі мір. Добра, што гэта не наша гісторыя. Ну, бачыце, крыху і наша атрымліваецца. Але там ёсць сваё нібыта лагічнае тлумачэнне. У тыя часы лічылася, што забіваць сваякоў вялікі грэх. А вось выкалаць вочы нібыта можна. А ўжо аслеплены чалавек не зможа прэтэндаваць на ўладу. Так і зрабілі. Васіля саслалі ў горад Угліч, а ягоную маці Сафію яшчэ далей, у манастыр у Чухламу. Пераварот адбыўся, Шамяка стаў новым маскоўскім князем, і ніхто яму ўжо не мог перашкодзіць. Але Шамяка прылічыўся. Ён не ўлічыў таго, што Софія Вітаўтаўна яшчэ ў дзяцінстве 2 разы была ў палітычных ссылках і вучылася плесці інтрыгі аддалена у лепшых спецыялістаў свайго часу. Сафію не спыніла нават калецтва яе сына.
Седзячы ў чорта на кулічках, за 5 год яна скалаціла магутную кааліцыю, якая аб'ядналася вакол Васіля Цёмнага і вярнула яму Маскву ў 1450 годзе. Такая вось была жанчына. А ў 1451 годзе 80-гадовая на той момант ужо Сафія здзейсніла яшчэ адзін учынак. Калі яе сын быў у ад'ездзе, на Маскву раптам напалі татары. Дачка Вітаўта, нягледзячы на ўзрост, паднялася на замкавыя сцены і натхняла масквічоў да абароны ад ворага. Людзей гэта тады моцна ўразіла, але самой княжне далася ў знакі такая актыўнасць. Праз 2 гады, у 1453 годзе, яна памерла і была пахаваная ў Вознесенскім манастыры. Нічога сабе яны тады жылі. Гляньте вы, і Ягайла пад 70 жаніўся, і во гэтая 80 па сценах, як спайдермен скакала. Мы жыццё толькі пачынаецца, а мы тут енчым. Не, ну, тады это было хутчэй выключэнне, альбо нейкі таемны сакрэт сілы Гедымінавічу. Сафія не дажыла да пачатку княжання свайго унука Івана III. Менавіта ён, Іван III, аб'яднаў вакол Масковіі канчаткова ўсе навакольныя рускія землі, пабудаваў у Маскве Крэмль, узяў сабе візантыйскую прынцэсу ў жонкі і ўзяў сабе візантыйскі герб двуглавага арла. Увёў у Масковіі новыя законы і адмовіўся плаціць Залатой Ардзе даніну. Ён жа распачаў рэгулярныя напады на землі Вялікага княства Літоўскага пад маркай аб'яднання ўсіх рускіх земляў. От жа родзіча выгадавалі, прыгрэлі падлюку. Ну, сапраўды, бачыце, як дзіўна атрымліваецца. І напраўду нельга не адзначыць, што такому вось умацаванню Масквы моцна паспрыяла спачатку апека Вітаўтам ягонага зяця ў пачатку 15 стагоддзя, а пасля упартасць і мужнасць Сафіі Вітаўтаўны ў абароне яе сына Васіля II у сярэдзіне таго ж стагоддзя. Такія вось пірагі. Цікавая гісторыя выходзіць. Прыезд у Польшчу Сафіі Гальшанскай прывёў да стварэння супольнай дынастыі, якая злучыла Літву, Русь з Польшчай у шматстагоддзевы саюз. А вось нашчадкі Сафіі Вітаўтаўны сталі страшнымі ворагамі і губіцелямі нашай старадаўняй дзяржавы. Такія дзве розныя Сафіі, дзве розныя мудрасці. Але кожная маці б'ецца за сваіх дзяцей як можа, і сённяшняя наша гісторыя была якраз пра гэта.